Дом без пожару. Ратаўнікі правялі спецыяльнае комплекснае мерапрыемства ў гарадоцкім раёне. Сустрэліся з месцічамі на сельскіх сходах, наведалі прыватныя дамы і кватэры. Нагадалі вяскоўцам асноўныя правілы бяспекі, узгадалі найбольш рэзанансныя выпадкі ўзгаранняў. На гарадотчыне з пачатку года адбыліся 13 пажараў. У агні загінулі 4 чалавекі. Сумная статыстыка вымушае людзей больш адказна ставіцца да ўласнай бяспекі. В рамках посещения домовладений граждан особое внимание уделялось состоянию электрооборудования, электропроводки и наличию в домовладениях исправных автономных пожарных извещателей, а также соблюдению противопожарного режима в домах. Также в рамках работы гражданам разъяснялись правила пожарной безопасности, которые нужно выполнять, чтобы не попасть в чрезвычайную ситуацию. Напомнили собственникам и первоочередные действия на случай возникновения пожара, а также номера вызовов экстренных служб. Подобные профилактические мероприятия на территории области продолжатся. Их главная цель – это предупреждение пожаров и сохранение человеческой жизни. Супрацоўнікі МНС узмацнілі прафілактычную работу з насельніцтвам. Асаблівая ўвага пажылым, людзям з інваліднасцю, шматдзетным сем'ям і тым, хто вядзе асацыяльны лад жыцця. Ім нагадваюць асноўныя правілы эксплуатацыі ацяпляльных і электрапрыбораў, запэўніваюць у неабходнасці ўстанавіць аўтаномныя пажарныя апавяшчальнікі.